Статыстыка несуцяшальная і ў паўночным рэгіёне краіны. З пачатку года ў Віцебскай вобласці здарылася больш за 140 пажараў. Гэта ў 2,5 разы больш, чым летась. У агні загінулі 20 чалавек. Для стабілізацыі абстаноўкі суб'екты прафілактыкі робяць стаўку на ўзмацненне работы з насельніцтвам. Тлумачаць элементарныя правілы бяспекі ў побыце. У адным з рэйдаў у Лёзненскім раёне пабывала наша здымачная група. Сергей Іскол раскажа падрабязней. Да суровай зімы Галіна Владзіміровна падрыхтавалася загадзя, дровы нарыхтаваны, печ у ідэальным стане, электраабсталяванне спраўнае. Пенсіянерка ўпэўнена, дбайны гаспадар заўсёды клапоціцца пра свой дом і ўласную бяспеку. У такім выпадку ад ратаўнікоў толькі рэкамендацыі, якія лішнімі не бываюць. Надо быть всегда внимательными и помнить, что если вдруг что, всегда можно обратиться к специалистам, которые помогут, подскажут и расскажут, как сделать так, чтобы не случилось никакого происшествия. А вось суседзі пра правілы бяспекі не чулі. Гаспадар, відавочна, разлічвае на цуд, аднак стыхія не даруе бестурботнасці. Суб'екты прафілактыкі настойліва заклікаюць не гуляць за агнём і аператыўна выпраўляць недахопы. Як паказвае практыка, заклікі і тлумачэнні разумеюць не ўсе. Нарушений немного, но вместе с тем выявляются также и нарушения, которые влекут за собой какие-либо чрезвычайные ситуации. Хотелось бы в очередной раз напомнить, что несоблюдение требований и правил технической эксплуатации электроустановок потребителей, а также нарушения, которые влекут за собой возникновение аварийных ситуаций и пожаров, граждане могут привлекаться к административной ответственности. У аграгарадку Дабрамыслі Лёзненскага района арганізавалі прафілактычную сустрэчу з месцічамі, хто не проста ў спісе праблемных, а нават патэнцыйныя ахвяры агню. Ратаўнікі, энергетыкі, праваахоўнікі і пракуроры тлумачаць правілы паводзін у побыце. Неабходнасць устаноўкі аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў, наступствы шкодных звычак. Разъяснено законодательство о том, что при дальнейшем злоупотреблении и совершении правонарушений данные граждане могут быть направлены в лечебно-трудовые профилактории, ограниченные в дееспособности. То есть государством и органами прокуратуры принимается ряд мер, которые способствуют предупреждению совершения правонарушений и безопасности жизнедеятельности граждан. С пачатку года у Віцебскай вобласці колькасць пажараў і загінуўшых у агні расце, статыстыка трывожная. Улічваючы умовы надвор'я, суб'екты прафілактыкі ўзмацнілі кантроль, дайсці да кожнага і нагадаць рэцэпт бяспечнага жыцця. К некоторым достаточно зайти один раз, и какие-то недостатки, на которые будет указано, будут устранены, либо оказана помощь в их устранении. К некоторым гражданам нужно приходить несколько раз за год. То есть они находятся в постоянном поле зрения, и субъекты профилактики держат их на таком особом жестком контроле. А основное внимание со стороны МЧС обращается на использование печного отопления. Особенно в усилиях таких вот сильных морозов, как в этом году, это очень важно. Мы рассказываем гражданам о том, как нужно топить печь, что это нужно делать несколько раз в день, не перекаливая ее. Знізіць рызыку ўзнікнення пажараў і гібелі людзей – галоўная задача комплекснай прафілактычнай работы. Тым, хто аднойчы потрапіў у поле зроку спецыялістаў, трэба памятаць. Рэвізоры вернуцца зноў, правераць, як выпраўлены недахопы і няспраўнасці. Сергей Іскол, Яўген Тарбенка, навіны, Лёзненскі раён.